Бона нарадзілася ў Італіі на сконе 15 стагоддзя. Яна была сучасніцай Францыска Скарыны, Міколы Гусоўскага, Леанарда да Вінчы. Больш за тое, менавіта дзякуючы падтрымцы Боны выйшла ў свет песня пра зубра Міколы Гусоўскага. Польскай каралевай яна стала ў 1518 годзе. Боне было 24 гады, жаніху Жыгімонту I за 50. Амаль штогод маладая каралева нараджала 6 дзяцей за 8 гадоў, а пошянская мода вытанчаныя манеры. Менавіта Бона увяла ў моду дэкальте і партрэтны жывапіс. З сабой яна прывезла цэлы штат рамеснікаў, медыкаў, кухараў. На сталах з'явіліся апельсіны, лімоны, аліўкі, міндаль, вінаград, а галоўнае відэльцы. Пасля нараджэння сына кароль засыпаў жонку падарункамі, між якіх ёй найбольш падабаліся землі: Кобрын, Рагачоў, Мотыль, Пінск. Тут яна распачала свае рэформы. Землі па загадзе Боны сталі дзяліць на валокі, надзелы каля 20 гектараў, а памер падаткаў прывязалі да ўраджайнасці. Пусткі сталі абрабляць, балоты асушаць. Нямала зменаў зведала Гродна. Па жаданні Боны вуліцы і плошчы горада забрукавалі, правялі вадаправод, усталявалі гадзіннік на ратушнай вежы. Нават герб Гродна прыдумала Бона Сфорца. Многія гарады цяперашняй Беларусі атрымалі магдыбургскае права дзякуючы ёй. Атрымаўшы такое права, горад пераходзіў на самакіраванне і меў большую свабоду ў сферы гандлю. Эканоміка краіны расквітнела. На сродкі каралевы будаваліся школы, касцёлы і шпіталі.